А ў студыі з'явіўся Сцяпан Святлоў, самы папулярны блогер у Беларусі. Нехта, вітаю. І не толькі адзін я, але і Яшчэ і ордэны, медалі таксама прыцягнуў Сцяпан свае. YouTube 597 тысячаў праглядаў. Зеленскі пажартаваў пра Лукашенка, ўжо больш за 600. Дыплом не актуальны. Прыбіраем, выкідаем. Атрымаў Сцяпан на 12-годдзе Белсата, але гэта ўзнагарода, а ёсць і антыўзнагарода, бо з'явіўся антынехта. З'явіўся, дарэчы, вось там прыкладна у 100 разоў праглядаў менш. Бо размова спадарства ідзе пра тое, што Омскарбон-Магілёў адказаў на фільм блогера нехта, фільм пра Лукашэнку, яго паглядзела амаль 2 мільёны чалавек на Ютубе. Гэта Александр Лукашенко, крымінальныя матэрыялы. Омскарбон-Магілёў пабачыў там кадры пра сябе, свае кадры, пра завод. Гаворыцца там пра тое, што завод спрыяе пагаршэнню экалагічнай сітуацыі і адказвае, што ніякага пагаршэння няма. Таксама эканамічна ўсё стабільна, дзякуючы Лукашэнку акурат. І таксама пра тое, што працоўныя месцы ёсць дзякуючы гэтаму заводу. Што адкажам заводу, які кажа, што нехта робіць опус, створаны не ў самых лепшых традыцыях сусветнай прапаганды, кампіляцыя непацверджаных фактаў, чутак і плётак. Што на гэта сказаць? Дастаткова проста адкрыць гэты артыкул на Тутбаі і зачытаць проста каментары, якія людзі пісалі, што нібыта Лукашенка за 25 гадоў усё паляпшаў эканамічную сітуацыю, а тут раптам некія блогеры разбураюць гэта ўсё чамусьці. Вот навошта ты разбураеш гэтую стабільнасць? Навошта падрываеш аўтарытэт Александра Григорьевича? Хаця там усё ў гэтым фільме па фактах, што датычна экалогіі, гэта на 100%, там і пра Наваполацкі палімер, і пра Берасцейскі завод. Безумоўна, праводзіліся ж экалагічныя экспертызы, актывісты выступалі супраць гэтага, і гэта ўсё як бы даказана. І тое, што яны зараз учапіліся за гэты менавіта кавалак, там быў кавалак літаральна адным сказам сказана, што сярод іншага і Магілёўскі Омскарбон, які Расія будуе, таксама нашкодзіць навакольнаму асяроддзю. Відаць, проста там у іх ёсць бюджэт на гэтае відэа, бачна па якасці, па тым, што яны... Нейкі слабы бюджэт. Ну, слабаваты, як і звычайна, хаця які бюджэт зараз туды не ўкладзе, ніхто не паверыць. Сцяпан, ці гэта не выглядае крышачку так? Гэты фільм твой таксама прызнаны экстрэмісцкім, так, яго загадалі выдаліць, што дадае яму бонусы і папулярнасць. Ці гэта не выглядае крышачку так, што вось гэты хейт з боку уладаў, з боку нейкіх ідэолагаў дзяржаўных, гэта такая праца на ўзроўні 20-го стагоддзя, а ты, як сучасны блогер, знаходзішся дзесьці далёка ў 21-м. Я думаю, што хутчэй за ўсё так. Яны не разумеюць, што кожнае іх дзеянне, прызнанне фільму экстрэмісцкага, вось гэты Омскарбон, яны толькі прыцягваюць больш падпісантаў. Людзі не вераць у тое, што кажуць улады. Мне падаецца, яны сапраўды засталіся ў 20-м. То бок тое, што яны робяць для цябе, гэта такая бясплатная рэклама. Так, але цікавы момант. Яны выкарысталі кадры з экстрэмісцкага фільму. І мне падаецца, іх павінны таксама прыцягнуць да адказнасці. Ці можна нейкім чынам падаць на іх нейкую скаргу, скажем, на YouTube, каб можна было выдаліць за экстрэмізм гэты матэрыял? Ну, я не прыхільнік таго, каб выдалялі, хай будзе... Таксама будзеш рабіць папулярнасць. Ну, хай пасмяюцца, там бачна, што 14 лайкаў і 500, там 600 дызлайкаў. Ну, у прынцыпе, ўсё, што можна сказаць пра гэтае відэа, так званае. Яны цябе абвінавачваюць у кампіляцыі, як я ўжо казаў, вядомых непацверджаных фактаў, што гэта ўсё прапаганда. Але таксама ты ж не хаваеш гэтага, што кадры выкарыстаныя па сутнасці часта ілюстратыўныя. Так, сапраўды. Недакументальныя. Недакументальныя, але ну, часцяком ілюстрацыйныя, бо інакш няма як паказаць вось тую праблему. Цікава, што яны рэагуюць вось менавіта такім чынам, бо ў іх больш няма ніякіх захадаў, яны могуць толькі або выпусціць некае відэа, або даслаць мне паперку з позвай у суд, на які я не прыйду. А, Сцяпан, вось акцыя, якая праходзіла ў Менску, сёння ў кантэксце таго, што збіралася апазіцыя, таксама плануецца акцыя 20 снежня супраць інтэграцыі. Ці ты, як блогер, як нехта, як Сцяпан Святлоў, будзеш заклікаць беларусаў таксама выходзіць і пратэставаць?
Ну, гэта Вот часамі выглядае, што у блогера у тваім узросце гэта больш паспяхова атрымліваецца, чым у людзей з 30гадовым стажам. Ну, па-першае, вось гэтая сходка, так званая падпісантаў нехты 8 лістапада, гэта быў не акцыя пратэсту, як шматлікія лічылі, гэта проста сходка падпісантаў, якая была ў Варшаве, у мяне вось акцыя вялікай любові. Таксама, так, проста сустрэча з падпісантамі, што рабіць далей. Я проста не разумею, што там за акцыю ўвогуле, хто гэта арганізоўвае, нейкія спрэчкі. Да палітыкаў не далучаешся. Ну, цяжка сказаць пакуль. Трэба гэта ўсё вывучыць і потым зрабіць сваё меркаванне. Сапраўды, гэта досыць складана выглядае, калі мне падаецца, што для многіх палітыкаў гэта таксама складана выглядае. Вось. А завод яшчэ вось гэты, які выказвае супраціў, ён кажа, што гэта нагода для антырасейскай агрэсіі. Гэта сапраўды яны паўсюль бачаць антырасійскую агрэсію. Паўсюль людзі проста выказваюць факты, у іх гэта абавязкова людзі праплочаныя або захадам, або кімсьці, і гэта людзі, якія дзейнічаюць не самастойна па ўказцы кагосьці. Ну, вядома, яны шукаюць, а калі штосьці скажаш супраць Расіі, гэта значыць, ты антырасійскі, табе за гэта заплацілі, у цябе не можа быць свайго меркавання апрыёры, абавязкова табе хтосьці павінен быў за гэта заплаціць. Ну, значыць, трэба толькі парадавацца за блогера нехта, вельмі багаты чалавек, якому за ўсё усе плоцяць. Тым ліку, напэўна, гэты дыплом таксама праплочаны. Забірай гэты дыплом, тым больш неактуальная інфармацыя. Дзякую, Сцяпан. Блогер нехта, маім гаспадарства госцем.